Хвала Христу. Адзін цудоўны анекдот мне трафіўся. Дыялог. Ён дае, кажа так: што такая прыгожая дзяўчына робіць у тым месцы адна? А яна яму кажа: Адам, не смешна. Ну, сапраўды, Адам і Ева мелі лёгка з гэтым, так не трэба было шукацца. Але калі размаўляю з маладымі людзьмі, то пераважна, можа не большасць, можа не палова, але хаця можа часамі і палова пытанняў можна перафразаваць вось двумя словамі: як знайсціся. Як знайсці сябе сапраўднага. На то же пытанне пра пакліканне, то же пытанне пра нейкую дарогу сваю в этом жыцці, і як знайсці іншую асобу, которая могла б стаць маім пакліканнем. Маю свядомасць, што тут монах ці святар не шмат мае што сказаць, хаця з другога боку таксама тое, што бачу неяк гэту справу трошкі з іншага ракурсу, дазваляе пэўныя рэчы заўважыць. І здаецца мне, што вельмі часта проста маладыя людзі маюць у сабе з аднога боку нейкі бар'ер, каб разглядзецца і засяродзіцца на тых людзях, которые вакол іх, которые маглі б іх такім чалавекам стаць. І не кажу пра нейкі там такія адносіны там сур'ёзныя, каб адразу там ляцець да шлюбу ці пад алтар, толькі каб мець чалавека блізкага, з которым рэальныя такія магчымасці ў будучым. Зноўку ж там трэба такую гаворачку мець, каб ведаць, куды эта адносіна будзе развівацца. Вельмі часта такія адносіны яны з'яўляюцца школай, чалавек вучыцца сам пазнаваць свае там пачуцці, і іншы чалавек таксама шмат чаго пра нас паказвае, проста каб не засяродзіцца на сабе, бо гэта тады быў бы эгаізм. А так ёсць магчымасці убачыць такого чалавека вакол сабе. А другая праблема у тым, што прыходзіць нейкі час, і калі доўгі час такого чалавека не бачу, ці доўгі час я не ў стане яго заўважыць, то пачынаю хапаць першае лепшае, брыдка кажучы. Ось, і там ужо ідзе рэальнае паляванне, рэальныя ідуць нейкія тактыкі ваенныя, каб хоць кагосьці, хоць якогасьці сабе знайсці. Думаю, што гэтыя справы дзве ўзаемазвязаны. Першая рэч, яна тычыцца нейкіх такіх нашых уяўленняў. Мы выхаваны на байках, на казках, што яна заўсёды чакае, аж ён яе ўратуе, і нейкі кавалак праўды ў гэтым ёсць, і заўсёды толькі што думаю, што так чакаючы ідэальнага, так чакаючы нейкага такога звышнатуральнага ва ўсіх сэнсах цудоўнага, можам згубіць, ці цудоўную таксама, каб не было ж толькі да дзяўчат, можам згубіць сапраўды таго чалавека сапраўднага, который Богам не то, што можа прадвызначаны нам, але которого Бог ставіць нашай дарозе не дарма, который мог бы быць тым, хто нас зробіць шчаслівым ці шчаслівай, ці которая мяне шчаслівай зрабіла, шчаслівым, заблытаўся. Вось, і тут менавіта наш такі перфекцыянізм, можа, унутраны, альбо наша любоў да сябе і свядомасць того, што я сябе абы каму не аддам, то есть павінна быць, альбо павінна быць нейкая звыш супер. Это ўсё у такіх звычайных тандэнтных, можа, камедыях романтычных амерыканскіх, вось это стэрэатып вельмі часта высмейваецца. Это класна, што палова, можа, не палова, но значная частка сюжэтаў вось такі, што яна чакае ідэальнага, тут ёсць нейкі рэальны, толькі такі вот, не зусім не пасуючы, а вось яна ідэальнага нашла, але ідэальнай, не такі, як хацелася, душа да яго не ляжыць, а душа ляжыць менавіта да гэтага вось такога абы якога сабе. Ось, і ён акурат той чалавек, который робіць шчаслівым, альбо ён знаходзіць такую, которая вот яму не пасуе зусім, вырывае яго з этого свету спакойнага і з толькі клопаты, але ён разумее, што без яе жыць не можа. Думаю, што гэта нейкім чынам можа быць праўдай у тым сэнсе, што мы сапраўды будзем бачыць іншага чалавека жывым. Шмат праблемаў выяўляецца з тым, што калі прыходзіць закаханасць, то мы робім такую
цікавую працэдуру, што бярем жывого чалавека, вытрасаем з яго, напаўняем усім, што мы любім, просто максімальна, да, все, што мы любім, мы пхаем, все это заливаем нейкім такім сіропам ружовым, каб это вот, ну, прытарна, прыемна, цудоўна, фантастычна, і все. І што б этот чалавек не зрабіў, то фантастычна, што б не сказаў бы, то геніальна, што б не ўчыніў, шэдэўр адразу. Ось, вядома ж, такім жыць немагчыма. Вядома ж, такім будаваць немагчыма. Але з другого боку, сапраўдная любоў, яна, па-першае, заўважае недасканаласці, яна неяк выяўляе этой недасканаласці. Яна любіць незалежна ад гэтых недасканаласцяў, а часамі нават вучыцца любіць гэтыя недасканаласці, та дробязі. То бок, калі вот у адносінах паляецца такая рэч, што я бачу толькі пазітыўны бок, што вот толькі максімальна пазітыўны бок бачу. Гэта ўсё, што б не зрабіла, ўсё, што б не зрабіў, то это супер. То это чырвоная лямпачка. Потому что, хутчэй за ўсё, я просто ў стане закаханасці, который нават это чалавека не бярэ ў разлік, то есть яго як асобу, а вось успрымае толькі нейкія вот такія, то, што мне падабаецца. Але з другого боку, вельмі часта магу ставіць нейкія такія выгураваныя амбіцыі па-польскі, то есть нейкія высокія такія сапраўды парогі, на которые іншы чалавек просто не ўзлезе, не будзе ў стане. А калі б да сябе мы прымянілі вось гэты метад, калі б мы сябе паставілі пад усе нашы вымаганні, было б даволі цяжка, тому што сабе прабачаем часта, а іншы чалавек, ён павінен нам адпавядаць. І праблема з'яўляецца вельмі часта тое, што ў касцёле, асабліва, як бачу, ёсць такое кола людзей, которые сапраўды шукаюць свае другой паловы і класных людзей, і людзей, которые яны, ну, у любым выпадку, так брыдка кажа, выйгрышна б выглядалі заўсёды у адносінах, так, у знаёмстве і далей. Толькі вот заўсёды ёсць такі момант, што вось нешта блакуе, і вядома, што нашы нейкія, уже казаў пра гэта, амбіцыі, яны ўсё вышэй з года ў год, у 20 уже не такія, як у 30 і далей. Вось, і хацелася б некалькі такіх, можа, ну, радаў, не радаў, но некалькі такіх рэчаў, которые заўважаюцца. У нас заўсёды кажуць так, як не можаш знайсці сабе мужа, не можаш знайсці сабе жонку, маліся. І гэта правільна. Але, і вось зараз усе людзі, которые прыхільнікі такой малітоўнага стыля такого. Ёсць, конечно, моманты, калі хтосьці вымаліў сабе добрую жонку, добрага мужа, ведаю пра такія моманты, і важна маліцца, важна, каб эта малітва не была тэхнічная, што кожны дзень буду маліцца аб добрай жонцы, і все, і 3 гады маліўся, на 3-й год знайшоў, каб она сама знайшлася, і вот. Вось ёсць такія моманты, пану Богу не можна ставіць бар'ераў. Але істотна іншая рэч. Самая малітва не зменіць таго, што мушу нейкія крокі рабіць. Самая малітва не зменіць таго, што мушу заўсёды нейкім чынам дзейнічаць, можа, зноў за агрэсіўнае слова, но мушу глядзець вакол, што адбываецца. То есть тое, што буду маліцца, не значыць, што могу закрыць вочы і з неба прыляціць да мяне, не ведаю, будучы муж ці будучая жонка. Это значыць, што я мушу быць адэкватны і сядзець у жыцці так канкрэтна вельмі. І поэтому молитва, але таксама мой адказ на то, што адбываецца. Пан Бог можа, як у этом старым бардатым анекдоце, што там 3 разы лодку пасылаў, і чалавек не карыстаўся, бо думаў, што Бог ратуе. Вось тут таксама трэба глядзець па баках, бо Бог часамі пасылае людзей вельмі канкрэтных і вельмі, як нам здаецца, звычайных, а яны могуць быць для нас людзьмі незвычайнымі. Другая такая рэч, гэта мець адвагу. І тут, думаю, што от хлопцы асабліва. Мы заўсёды такія несмелыя, калі рэч ідзе пра адносіны, калі рэч ідзе пра то, што першы крок трэба зрабіць. І, ну, калі там хлопцы будуць слухаць, хлопцы, не бойцеся. Дзяўчаты вам памогуць заўсёды. Не нахабства, не нейкая такая бутафорыя, што я такі маладзец, я табе тут зараз пакажу, хто я, ты там, ведаеце. Вось гэта клоунада, і гэта трошкі такім горкім дзіцём папахвае. А звычайна адвага падысці першы, бо яна чакае так. Яна ведае. Я ведаю, што ёсць такі момант заўсёды, калі паціху нараджаецца, вось это, ну, бачна, да, іскрыць.
То есть, што хтосьці зацікаўленасць выяўляе, да, што нейкія ёсць такія, ну, у мяне дрэнна атрымоўваецца это бачыць моладзь, для которой я служу, то есть у супольнасцях она заўсёды кажа, што ўсе ўжо ведалі, а ты ойча пад канец убачыў, але ёсць рэальна такое, ведаю, што, ну, бачна гэта, і дзяўчаты, і хлопцы асабліва, дзяўчаты это бачыць раней, бо яны эмацыйна больш дасканалыя, то есть в этом плане. А что такое эмоции? Эмоции — это отказ на то, что мы переживаем. И они отчуваюць это, и они дают сигналы. Вось мы не заўсёды ты сигналы отчытваем. И тут таксама вельмі важна падысці просто па-чалавечы, пазнаёміцца, загаварыць. Не буду даваць нейкіх радаў, скажуць, он ксёндз вучыць, як падкатываць, да? Але ёсць одна фантастычная просто рэч, просто, ну, мега-супер, который вот першае месца, золотая медаль, одна моя знайомая распавядала. Хлопец ей прысніўся яе былы, яна кажа, я ему патэлефанавала и сказала так: ты мне сегодня снился, что ты хотел. Я калі это пачую, это вельмі мила, это вельмі адважна, и это вельмі адначасова так як бы і ненавязліва, и провокует до дальнейшей размовы. Но она ничего не хотела, она просто так... А друг таки был, але это вельмі фантастично, да? Ты мне приснился, что ты хотел. Мы калісьці з моладзю на рэкалекцыях глядзелі, ёсць такія ўжо зараз таксама каталікі выкарыстоўваюць розныя форумы такія каталіцкіх спосабаў пазнаёміцца, у тыпу, што такая дзяўчына робіць у такой калейкіцы да споведзі, як гэтая, там і там далей. Не ведаеце, варта. Прикольна, канешне. І файна. І файна, што у нас ёсць нейкая тоеснасць свая такая хрысціянская. Вот. Але думаю, што проста звычайна размова, там, пагаварыць там, з надвор'я музыкі, не ведаю, што там пачаць. Чаму не? Мець адвагу. І пазнаваць чалавека. Калі мне адзін мой такі добры знаёмы запытаўся, як хоча даведацца што-то за яна, то есть меў праблему, каб даведацца, ці яна там сапраўды яму адпавядае, ці не адпавядае далей. Я пытаўся, ці ты з ёй спаткаўся паразмаўляць. То есть сходить, вядома, дзесьці там пабыць, эмоцыі, ўражанне адно, але такая размова дзе-небудзь разам, спакойна, дзе чалавек можа раскрыцца, паглядзець, на што ён увагу як бы кладзе, што ў яго істотнае у этой размове, як бы на што звяртае увагу, пра што будзе расказваць адразу, пра працу сваю будзе расказваць табе, пра сям'ю сваю будзе табе распавядаць, пра сябе будзе там, не ведаю, пра сябе там неахвотна распавядаем. То есть это таксама шмат гаворыць. То бок не адразу там сидзець там записываць з блокнотам, сканаваць, ага, пасля ноч не сплю, як яна пачала гаварыць пра сваю там сабачку ці коціка, то это значыць, я коціка не люблю, а вот яна там, ну это все, это сур'ёзны момант, не варта яе на наступную свіданку запрашаць, не. Але вельмі важна таксама слухаць другого чалавека, і вось гэта супер істотная рэч у любых адносінах. У сужанстве, у адносінах, дзе там пачынаецца ўсё толькі, у адносінах бацькоў дзяцей, у любых адносінах істотна слухаць і гаварыць. То есть, першае, это то, што я ўспрымаю другого чалавека такім, якім ён сапраўды на сябе паказвае, якім ён ёсць. Другое, то, што я яму даю магчымасць мяне ўспрымаць. І трэцяе, што это не адбываецца адначасова. Таму што не будзе дыялога. Дыялог, так музыка. У музыцы ёсць моманты, калі гучыць, і моманты, калі не гучыць, калі цішыня дапамагае стварыць рытм, вось, і мелодыю. Так і ў жыцці таксама. Ёсць моманты, калі гучыць, ёсць моманты, калі не гучыць. І кожны з момантаў важны. То есть тут няма такого, што толькі расказваць пра сябе, ці толькі слухаць. Кожны з момантаў важны, іначай не будзе дыялогу, не будзе адносін, не будзе паглыблення гэтых адносін. Яшчэ одна такая рэч істотная. Гэта супольная праца. То есть вельмі часта у супольнасці, увогуле пераважна супольная малітва, супольная праца. Супольнасць — такое месца, дзе нараджаюцца адносіны, нараджаюцца пары таксама. Мне таксама хтосьці з маіх сяброў сказаў, што такая сапраўдная супольнасць, яна, між іншым, правяраецца праз плоды, которые вот этой супольности, это пары, которые ей, шлюбы, которые ей.
Ну, гэта не значит, што там супольнасцю, дзе тых параў няма. Ёсць такі супольнасці, дзе ты пару вогуле не створыш, што яны там несапраўдныя, але нешта на рэчы ёсць, бо супольная праца яднае людзей. То есть, як ты падабаецца хлапец, то запрашай папрацаваць дзесьці разам. Адначасова 2 зайцаў можаш забіць, гэта паглядзіш, які ён, увогуле, як ён працуе, як ён умее у камандзе працаваць, а другая рэч, ну, паглядзіш, як ён стрэсаўстойлівы. Ось, я ўжо 1000 раз распавядаў аднойчы на спатканнях душпастарскіх такіх от падрыхтоўкі да сужанства. Кажу, што вельмі важна пары такой, которые рыхтуюцца да сужанства, дзесьці разам паехаць, дзесьці разам пабыць і так далей. А на што такі голас галёркі, бо там некалькі параў было: ксёндз, що паехаць, дзе пабыць, абоі разам паклеіць, шпалеры паклеіць, все адразу вядома. І ёсць на рэчы нешта, і сапраўды вялікая мудрасць у тым ёсць. Бо супольная праца, яна збліжае, бо чалавек табе робіцца не чужы, бо у вас ёсць нейкі пункт, з которого можна пачаць. Вогуле сяброўства такі момант цікавы, калі вот нешта нараджаецца большае. Веду гісторыю, калі яна распавядала, што з ім сябравала доўгі час, ведала яго як сябра, і ў пэўным моманце непакой з таго, што разумееш, што ты нешта большае. Зараз ужо шчаслівая сям'я, ось, і дзякуй Богу за гэта. Можа быць таксама, таму што ў сяброўстве мы глядзім не адзін на аднаго, але глядзім у адзін пункт, у адну мэту. Гэта збліжае, і атрымоўваецца такая рэч, што сапраўды вось на базе гэта зацікаўленасці, на базе нейкай такой адной мэты можа нарадзіцца адкрыццё ад іншай асобы. То есть я бачу яе глыбей, і ці яго, заўважаю нейкае дабро ў ім ці ў ёй. Вось, і ўвогуле я ўпэўнены, што магчымасць адкрываць другого чалавека, яна нам паказвае такую праўду пра то, што кожны з нас ён больш вартасны, чым нам здаецца. Ну, кожны з нас мае там комплексы розныя, кожны з нас мае нейкія там свае непакоі розныя. Ось, але тут адбываецца такая вельмі файная рэч, што чалавек, которому трошки там паверылі, далі трошки увагі, далі трошки цяпла, ён так раскрываецца. Тое, што казаў, пісаў Экзюпері ў маленькім прынцы, то адно з моих любімых, і хіба я буду у гэтым тандэтны, неарыгінальны дзеліс з прынцам пра сяброўства распавядаюць. Там трошки пра іншыя рэчы, ну, але таксама нешта ў тым ёсць. Не прыходзіць яно само. То бок, ну, вядома, пачуцце прыходзіць, і вось гэта класна, што можна пра пачуцце гаварыць, яно зменлівае, яно непастаяннае, яно як можа быць адказам на нешта, можа быць пошукам нечага, можа быць проста рэакцыяй. З закаханасці можа нарадзіцца любоў. Ну, то бок, это патрэбна на гэты час. Гэта як такая, ведаеце, кветачка праз асфальт прабілася, вось калі клапаціцца пра яе, перасадзіць, там, падліваць, можа за то, што ці атрымаецца. Але вельмі рэдка бывае такое, што закаханасць пераходзіць у такія вот трывалыя адносіны, таму што там у гэтых адносінах патрэбен выбар таксама наш, і мы павінны ўжо самі неяк так прыкласціся да таго, каб працаваць таксама іх, быць аўтарамі іх, не толькі Богу ці звычаю, як каму там бліжэй даць аўтарства, але быць аўтарам таксама таго, што адбываецца. А вось тут вельмі цікава, таму што сапраўды Экзюпері паказвае, прыходзіць усё з часам. З часам адкрывае чалавека глыбей. З часам для мяне становіцца патрэбны. З часам я разумею, што я без яго не магу, з часам я бачу яго ролю ў маім жыцці. То есть я бачу, што маё жыццё вот ім прасякнута. То есть у розных такіх сферах ён ёсць. І мне здаецца, ёсць такая метамова у закаханых людзей, которые дробязі розныя пераўтвараюць у нешта значнае толькі праз сваю прысутнасць у тых дробязях. Як сказаў мой сябра адзін, свежа шлюбаваны, ён кажа, няма нічого прыгажэйшага ў адносінах сямейных, чым менавіта вось эта вось штодзённасць, этой дробязь. І таму, калі пачынаецца, пачніце з дробязю. То есть, конечно, класна, там, нейкія вялікія рэчы, нам хочацца заўсёды здзівіць. То есть, як пачынаецца вот, знаёмства, хочацца паказаць, як я маладзец, што я там на жыцці не нарабіў, нішто не закончыў, не скончыў, якія там універсітэты, дзе не працаваў, чаго не ўмею, якія там прыгожыя, цудоўныя, ці прыгожыя, цудоўныя і так далей. Але думаю, што не гэта ўсё істотнае. Істотна гэта тое, ці мы бачым у тым чалавеку таго, хто
блізкі нам, і тут нават рацыянальна цяжка растлумачыць. Ёсць нейкі такі момант, калі, ну, як казаў ужо, заіскрыць, ёсць такі момант, калі можна гэта на часткі першыя разбіраць, і псіхолагі стараюцца разабраць на часткі першыя, каб зразумець, дзе тут таямніца схавана ввогуле гэтага ўсяго, як гэта працуе, а можа можна там. Таму што ёсць асацыяцыі некаторыя, напэўна, так і ёсць, пра жыццё нейкія асацыяцыі ідуць, чалавек першую увагу на знешнасць кладзе, таксама пасля раскрываецца, скажам. Ёсць такія маркеры, которые вот аднаму бліжэй гэта, другому гэта, чалавек сціплы, ён будзе шукаць больш такой дынамічнай асобы, альбо наадварот, там, ну, это рознае. Думаю, што істотна на іншае звярнуць увагу. Першая рэч — гэта не баяцца. Не баяцца таго, што мяне можна волі полюбіць. Што я такая ці такі, который варты сам па сабе ці вартай любові, таму што мы можам себе настолькі загнаць у тыя вышэй узгаданыя комплексы, што пасля будзе вельмі цяжка ўсведаміць, дазволіць сабе любіць. Мы будзем спачатку як бы увесь час самі сябе праграмаваць на то, што нас любіць немагчыма. Можа нават не сэнс у тым, каб шукаць увесь час, асабліва гэта тычыцца дзяўчат, которые шукаюць сабе хлопца, з которым можна адносіны будаваць добрыя. Калі бачыш дзяўчыну, которая жыве, которая мае нейкія розныя такія свае, нават не столькі хобі, колькі такія рэчы, которые сапраўды даюць ей сілы для этого жыцця, захапленне, калі вочы яе гараць, калі усміхаецца, калі яна такая уся там жыццём напоўнена, немагчыма не закахацца. То бок это натуральна. І можа нават не столькі шукаць распачліва, хто на мяне там азірне, колькі сапраўды жыць тым, што цешыць, рабіць нейкае добро, каб спаўняцца вот любові такой, которую магу выказаць сапраўднай любові, і гэта будзе таксама тым, што будзе спраўляць, што ты будзеш прывабнай. Больш да дзяўчат, да хлопцаў таксама. Вось у хлопцаў іначай трошкі это выглядае, бо хлопец мусіць для кагосьці жыць таксама. То есть нам вот не хапае таго, для каго будзем жыць, каму будзем належаць, але таксама хто будзе нам належаць. Это вот самота такая. Ось. І тут вельмі важна не сядзі ты ў той самоце. Пашукай аднадумцаў, пашукай тых, которые будуць з табой на адной хвалі. Вельмі часта з такіх, як казаў ужо, вось сітуацый, з такіх вось асяроддзяў паўстаюць пары. Таму што людзей нешта яднае. Это не будзе так, што пастукаюць у дзверы і сказаць: слухай, ось я тут ведаю, што жыве там Жора Пушкін, і ён такі цудоўны, і ввогуле я там хачу быць яго жонкай. Не. Но зато нічого не выйдзе. І нічого не выйдзе, калі хтосьці звядзе кагосьці. Мае дарагія, можа быць там што-небудзь, да, там па знаёмству, але калі спецыяльна зводзіць там людзей, ось, гэта як з пытаннем, калісьці сяджу у Варшаве, на лаўцы чакаю аўтобус, і такая бабулька ўбачыла, што яго габіць, што я монах, святар. Ось, і яна кажа: а вот у мяне праблема, мне ўнучак у Бога не верыць. Вот вы паговорыце з ім, каб ён паверыў, як яго змусіць. А ўнучак сядзіць каля яе, яна вот абразцова паказальна перада мной эта ўнучка там выхоўвае. Я кажу: слухайце, вот калі вы правядзіце дзяўчыну да яго, скажыце: гэта Бася, яна мусіць быць тваёй жонкай за месяц. Ён згодзіцца на это? Ну не. То есть немагчыма згадзіцца, калі кагосьці. Раней так было сапраўды, і, ну, і гэта працавала таксама, і там сем'і там паўставалі з этого, трывалыя былі, але там была зусім іншая ментальнасць. Так сёння мы настаўлены на адносіны, настаўлены менавіта на чалавечыя нейкія такія рэчы, которые будуць у поўнай свабодзе нашага сэрца адбывацца. Поэтому просто даць сабе магчымасць цешыцца жыцця, у добрым значэнні это слова, ось, у рамках 10 запаведзяў. І, напэўна, сярод аднадумцаў, сярод людзей, которые бытыя блізка, знойдзецца хтосьці, хто той будзе бліжшы больш. І трэця такая рэч — гэта не закрывацца. Ёсць у нас такі тамбур для ўсіх і пакойчык, асабліва для сябе, любімых, дзе мы нікога не пускаем. Ось, і калі хочаш чалавекам сапраўды, ну, гэта адразу рабіць, ну, можа, нават не жадана, таму што чалавек, который бегае па вуліцы, распавядае нейкія свае духоўныя ўнутраныя праблемы, напэўна, ён, ну, не да канца здаровы будзе. Ось, у адным сэнсе нечага яму не хапае. Але важна тое, што калі ёсць ужо такі чалавек, который табе неяк стаў бліжэйшы,
то пачынае дзейнічаць такая рэч у любові, у каханні, можна, як выключнасць. І паступова і выключаецеся для іншых праз тое, што робіцеся больш шчырамі і больш асабістымі. Гэта адносіны робіцца больш асабістымі. То есть не хочацца нават туды нікого пускаць. І думаю, што таксама вельмі важна. Не заставацца вось такой снежнай каралевай ці снежным каралём у выпадку хлапцоў. Не старацца захаваць у сабе там максімальна сябе, бо гэта звязана з тым, што будзе маскі апранаць. А маска — это няшчырасць, а няшчырасць вычуваецца, на няшчырасці не пастроіш сапраўдных адносінаў. І напрыканцы яшчэ адзін анекдот. Бог да Адама звяртаецца: Адам, дай рабро. Адам кажа: дай рабро, дай рабро, не, адчуваю, што это дрэнна кончыцца. Не пачынайце з настаўленнем, што это дрэнна кончыцца. Не пачынайце з настаўлення, што нічого за это не выйдзе. Не пачынайце з настаўлення, што ўсё безнадзейнае, ввогуле там 1000 раз прабавалі і так далей. Таму што добрая малітва, таму што здаровы розум і аналіз таго, што адбываецца. Не капацца ў гэтым моцна, але глядзець і ўспрымаць, усведамляць сабе тое, што адбываецца, таму што ёсць такія знакі па дарозе, которые нам кажуць, што хутка будзе тупік, але ёсць такія знакі, которые кажуць, што ёсць магчымасць выскачыць на трасу хуткага руху і даехаць спакойна і хутка, бяспечна да цэлю свайго. Не верце ў этой трасы хуткага руху, таму што тут зноўку ж патрэбен час, зноўку ж патрэбна нейкая такая, каб это ўсё дазрэла. Сапраўдная раслінка такая далікатная, патрабуе часу. Усё, што прыгожа, патрабуе часу. То не верце, што ўсё адбудзецца вельмі хутка, прыгожа. І думаю, што мы сапсаваныя ввогуле уседнымі тымі кніжкамі, фільмамі, пераважна гісторыямі такіх каханняў хутка плынных і такіх яскравых. І мы, это романтызм, ён так лезе у чалавека, што хочацца это ўсё перажываць. Але праўда ў тым, што ў жыцці інакш зусім. І там не паказана эта праца, которую мусім укласці сябе ў адносіны. Там вельмі часта не паказаны момант выбара, который звязаны з адносінамі. Ось, і гэта ўсё ёсць там. То есть, калі ты хочаш адносінаў сапраўдных, будзь гатовы. Па-першае, ты хочаш зносіць з чалавекам жа, з асобай, з канкрэтнай асобай. То есть, не шукай па нейкаму там спісу, не шукай па нейкіх якасцях, толькі ты канкрэтная асоба. Бо чалавек шлюб бярэ заўсёды з асобаю, а не з наборам якасцяў. Ось, але будзь гатовы да таго, што гэта будзе выглядаць іначай, чым кніжкі, которые чытаеш, чым, не ведаю, фільм, які глядзіш там, ось, і так далей, і іначай, чым апісваюць у музыцы, якую слухаеш. Хаця тэма любові, кахання number one просто паўсюль. Справа ў тым, што тут сапраўды, спаткаўшы сапраўдную асобу і маючы жаданне не скрыўдзіць яе сваім эгаізмам, вось это прагненне добра для яе будзе весці і падкажа, як правільна. Галоўнае — это добрае настаўленне, добры пачатак, добры старт і добры пункт, з якога ўсё пачынаецца. Калі тым пунктам з'яўляюся я і мае патрэбы, будзе праблема. Калі тым пунктам з'яўляецца іншы чалавек, который мяне захапіў, з которым я хачу быць, то тут пачынаецца эта гісторыя файная.